Я дыхаю табою, Беларусь, табе спавядаюся і веру. І васількамі вышыты абрус сцялю на твой высокі белы бераг. Мне праз гады, што ўсе да аднаго, як знічкі заранічкі зберагаю. Не адляцець ад берага твайго, я ластаўка твая берагавая. Цені блукаюць у змрочных дварах. Бруд і адчай, адзінота і голад. Што ты там пішаш, маўклівы манах? Што для радзімы пратрубіць твой голас? Я зараніц тваіх знічка. Ёсць ісціны святыя, якія назаўжды. Над Полацкай Сафіяй аблокі, як гады. Буслы, яны прыносяць зноў крыклівых немаўлят у хаты. Спакойна могуць спаць салдаты пад мірным клёкатам буслоў. Табою, Беларусь. Прачніцеся, людзі, паслухайце гэтую ціш, шурпатую мову муроў і скляпенняў аповед. Сабор, ты з дакорам і гневам маўчыш, нібыта стагоддзяў сваіх абрываючы повязь. Бераг. Мне праз гады, што ўсе да Дазволю сабе прачытаць верш, прысвечаны гэтай цудоўнай жанчыне, заступніцы нашага беларускага народа. Ляцець ад Вею прымружу, і выплыве вечар. Белая цэркаўка тоненькай свечкай. Гнёзды шпачыныя над палатой, цені дубоў над халоднай вадой. Там, за стагоддзямі, прыцемку сінім, позірк зямлячкі маёй, Ефрасіні. Цьмяна бялее на кнізе рука, б'ецца аб шыбу агонь матылька, Полацк драўляны, малінавы звон. Хто ты? Ці мроя, ці ява, ці сон? Можа, твой майстар на холад муроў выплеснуць здолеў гарачую кроў, позірк праменны, дыханне надзей, каб засталося цяпло для людзей.